Уладзімір Мацкевіч. Уводзіны ў філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Чытаюць Таццяна Вадалажская, Уладзімір Мацкевіч. Лятучы універсітэт прадстаўляе уводзіную філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваюцца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. 10 гадоў таму вы прачыталі серыю лекцый «Уводзіную філасофію». Там вы пакрокава разбіраецеся з тым, чым ёсць філасофія, чым ёсць мысленне, і пачынаеце ў гэтых лекцыях са сцверджання пра ілюзію веды, якая нібыта характарызуе сучаснага чалавека і замінае яму ўваходзіць у філасофскую размову і мысленне. Давайте пагаворым пра гэту самую ілюзію веды сёння. Я б пачаў трохі з іншага, бо філасофія – гэта маё захапленне. Я ў захапленні ад яе. Але як гэта патлумачыць іншым? Бо без такога захаплення ўсё, што распавядаецца з філасофіі, падаецца трохі марудным, сумным і нецікавым. І толькі захапленне дае магчымасць разбірацца, кемліва ставіцца да складаных, можа, часам, а нават часамі простых, але якія патрабуюць уважлівага стаўлення да гэтых паняццяў, рэчаў і так далей. А вось як патлумачыць сваё філасофскае захапленне? А тут яшчэ я ўзгадаў, што маё захапленне філасофіі мае два такіх этапы. Першы этап прыпадае на студэнцкія гады, калі я упершыню пазнаёміўся з грунтоўнай філасофіяй, захапіўся ёю, і гэта было, так бы мовіць, платанічная любоў да філасофіі. Платанічная ў тым сэнсе, што я чытаў, захапляўся, а сам не лічыў, што гэта моя справа, самому філасофстваваць. Я, так бы мовіць, звонку ставіўся да філасофіі. А вось калі ўжо я стаў метадолагам і далучыўся да метадалагічнай супольнасці, тут пачаўся мой новы этап захаплення філасофіі. Філасофія мяне захапіла ўжо як тое, чым я непасрэдна займаўся. І на той момант 2009 года я ўжо лічыў сябе філосафам. І вось гэта сваё захапленне мне хацелася перадаць і слухачам тых лекцый, і патлумачыць нейкім чынам. І тады я павінен быў разабрацца са сваім захапленнем, а што мяне вабіць у філасофіі, што менавіта я там шукаю і што мяне чапляе. І вось гэтае разважанне. Sample complete. Ready to continue?